Шчасце не купіш у аптэцы. У кіёску яно не прадаецца. На прылаўку таксама не знойдзеш, у якую краму не зойдзеш. Трэба, мабыць, алгарытм нам скласці. Што ж уваходзіць у паняцце шчасце? Магчыма, жыццё без пакутаў і бедаў. І шчасце, хто гора ніколі не ведаў. Аднак, мне здаецца, такіх не бывае. Бо гора, на жаль, нікога не мінае. Дзе бокам зачэпіць, дзе зойдзе у хату, бацькоў напаткае, дзяцей, сясцёр, брата. Рэцэпта няма? Пачакай, не спяшайся. З думкаю такою лепш пагаджайся. Шчасце – гэта стан душы тваёй. Хочаш быць шчаслівай, то будзь ёй.